Максім Танк. Маці. Чытае Івашкова Віялета. Старая маці пры лучыне кашулю шые і узор выводзіць песняй салаўінай шляхамі святаянскіх зор. Сын, вольны сокал, партызаніць. Але настане час, з лясоў ён у кашулі вышыванай да маці вернецца, дамоў. А можа, злая куля пляце ў узор смяротны цень чырвонай ружай на кашулі кроў дарагая зацвіце. Не! Не павінен ён загінуць! Старая хіліць галаву, і слёзы на кашулю ж сына з вачэй гарачыя плывуць. Паўночны сон не хмарыць маці. На шыбах пачынае тнець чырвонай ніткаю закляцце тчэ на кужэльным палатне. Закляцце ад варожай кулі, ад лютай смерці, ад пятлі, ад гругану, каб праз кашулю дастаць да сэрца не змаглі.